Добрый вечер, друзья. Это «Горячий комментарий». С вами я, Екатерина Иерусалимская. Поддержите, пожалуйста, нашу работу лайком. Это помогает нам показываться большему числу зрителей. Поддержать нас можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Напоминаю про чат эфира, где можно задавать вопросы нашему гостю. Я по возможности все отслеживаю и зачитываю. И самое время перейти к обсуждению темы. Сегодня белорусы по всему миру отмечают 108-ю годовщину провозглашения независимости Белорусской Народной Республики. Акции, встречи, марши и культурные мероприятия проходят в десятках городов от Европы до Северной Америки. День воли традиционно отмечают 25 марта. Эта дата связана с провозглашением независимости БНР в 1918 году. И для многих белорусов стала символом стремления к свободе и собственной государственности. Переможем! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! С обращением к белорусам выступила Светлана Тихановская. Она заявила, что День воли напоминает о единстве, ответственности и уважении к языку и культуре. Але нават, калі бывае цяжка, у нас ёсць тое, што не забраць ніколі і нікому. Наша гісторыя, наша памяць, наша такая моцная беларуская годнасць. При этом в Беларуси власти традиционно предупреждают об ответственности за участие в подобных акциях. Следственный комитет заявил, что будет фиксировать участие граждан в мероприятиях за рубежом и при необходимости привлекать их к ответственности. Насамрэч, это уже не першие такие запалохванні і крымінальныя справы, але ўлады робяць все, каб трымаць беларусаў у таким бадзёрымі. Часам беларусы в эміграцыі могуць крыху расслабляцца, паспаць, выпіць дадатковыя латы зранку, малінавы раф. А каб былі бадзёры, зранку выходзілі на акцыі, нават следчы камітэт нагадаў. Ребята, 25 сакавіка важная дата. Таму я тут. О том, что сегодня значит День воли для белорусов, почему этот день за годы правления Лукашенко превратился в символ противостояния режиму и может ли он стать по-настоящему общенациональным праздником. Поговорим с нашим гостем в студии Павел Северинец, политик, бывший политзаключенный и один из организаторов сегодняшних мероприятий ко Дню воли в Вильнюсе. Павел, здравствуйте. Добрый день. Ну вот много анонсировали всяких концертов, маршей, походов на кладбище в том числе. Но за границей мы все празднуем, а белорусы внутри страны нет. И получается как будто такое некое разделение белорусов, границы. Вот есть ли возможность как-то нас объединить этим праздником, чтобы вот этого разделения не существовало? Потому что, например, некоторые скептики говорят, что а что праздновать-то у вас там за границей? Насамрэч, Дзень волі мы адзначаем якраз таму, што ў беларусаў волі няма. І нават тыя беларусы, якія жывуць за мяжой у вольным свеце, яны не ва ўсім маюць волю, не ўсе могуць дазволіць сабе выйсці пад белым сцягам з адкрытым тварам і гукнуць «Жыве Беларусь». Таму што той же самы следчы камітэт, як вы згадалі, ён пільнуе і ідэнтыфікуе. Ну, праўда, сілавікам, которые зараз маюць уладу ў Беларусі, можна сказаць, што увязаліся яны ў змаганне з цэлым народам, а гэта партызанскі народ са шматвекавой партызанскай гісторыі, і што ёсць адмыслова абучаныя людзі, якія фіксуюць саміх вось гэтых пагражальнікаў, якія пагражаюць беларусам адносна Дня волі. Зрэшты, і ў Беларусі можна адзначыць Дзень волі. Кожны беларус можа схадзіць у гэты дзень у царкву альбо касцёл, бо Дзень волі ў Беларусі супадае са святам звеставання альбо дабравешчання. І маліцца па-беларуску за Беларусь ніхто не забароніць. Можна усміхацца, можна вітацца з сябрамі, можна гучна размаўляць па-беларуску, можна абдымацца са сваімі роднымі і блізкімі. Врэшце рэшт можна сустрэць Дзень волі, што і будуць рабіць, я ўпэўнены, сотні тысячаў беларусаў у сямейным коле. Таму беларусы адзначаюць, гэты дзень ужо яднае беларусаў. І за мяжой магу сказаць тое, што мы ведаем, і тыя імпрэзы, пра якія мы распавядаем, это толькі вяршыні айсбергу. У рэальнасці нашмат больш мерапрыемстваў, гэта сотні гарадоў, гэта тысячы розных івентаў. Просто не паўсюль людзі гатовы публічыць эту інфармацыю нават у сацыяльных сетках. У мяне тэлефон перапоўнены паведамленнямі, дзе людзі кажуць, як яны адзначаюць Дзень волі, ну і паверце, такога не было ніколі. Вот я, прынамсі, до 20-го года не прыгадаю, каб з такім размахам беларусы адзначалі дзень.
Но все же возвращаемся к БНР, да, провозглашению независимости БНР, которая просуществовала не так долго, и сейчас вот десятки лет мы находимся под режимом Лукашенко. Вот действительно, то есть что это за праздник сегодня? Это символ протестов 2020 года, как многие называют его, или все-таки что-то другое? Какое понимание вы в этот праздник вкладываете сейчас? Дзень волі гэта пуцяводная зорка. Калі б беларусы мелі волю незалежную дзяржаву, я думаю, што гэты дзень быў бы урачыстым днём, але звычайным, збольшага рытуальным, абавязковым. У школах бы пісалі сачыненні, сям'я падымала кілішак увечары, ну і, в прынцыпе, афіцыйныя асобы выступалі бы з прамовамі. Але волі няма. І вось гэта прага волі, імкненне да волі, яно фокусуецца ў дні волі па ўсёй Беларусі, за мяжой Беларусі, па ўсёй планеце, па ўсім свеце. І вось гэтая хваля волі, яна адчуваецца ўсім народам. А і вясна, уявіце сабе, сёлета яна незвычайная. Подых волі, хай сабе там і з дымам, і з гаркатою ён ідзе. І вот Венесуэла хістаецца рэжым тыранскі, Куба хістаецца камуністычны рэжым, Іран, вайна ідзе, таксама хістаецца тыранія. І беларусы адчуваюць, што нешта такое ідзе, нейкі вецер пераменаў ён падзьмуў. А ў дзень волі вясна ідзе, уявіце сабе, да? У дзень волі это перапаўняе грудзі, ну як ўдых-выдых. Вот дзень волі для беларусаў гэта свята абнаўлення, гэта свята надзеі, это свята веры ў тое, што мы ўрэшце-рэшт пераможам. Ну вот хистается режим, и Николай Статкевич на днях написал у себя в телеграм-канале, что как раз-таки сменят режим в стране не ждуны за границей, а люди внутри страны. Если руководствоваться этой логикой, какую роль играют белорусские иммигранты сейчас? Беларусы, якія апынуліся за мяжой, могуць рабіць тое, што не могуць рабіць беларусы ўнутры Беларусі. И это уникальные магчымасці. Тут мы пачынаем от медыяў и интернету и завершаем адпрацоўкай тых самых акцый. Я могу сказать, что сотні камандаў па ўсім свеце так класна арганізоўваюць дні волі, беларускія івенты, шматлікія асветніцкія і палітычныя мерапрыемствы, што гэта, конечно ж, спатрэбіцца ў новай Беларусі. Таксама лічу, што в асноўным сітуацыю ў Беларусі будуць вырашаць беларусы, якія внутрі. Але паглядзіце, што было з абвяшчэннем самой БНР. Сабраліся ў Менску на ўсебеларускі з'езд, доўга вырашалі, што ж рабіць, спыніліся на тым, што, ну, напэўна, аўтаномія ў складзе дэмакратычнай Расіі. Прыехала некалькі чалавек з Вільні, браты Луцкевіч і Ластовскі, прыехалі і пераканалі літаральна за некалькі паседжанняў усіх сябраў рады БНР, што патрэбная незалежнасць, патрэбная дзяржаўная самастойнасць. То бок тыя, хто прыехаў з-за мяжы, так сказаць, на той момант мяжа была вельмі сур'ёзная, это была там вайсковая мяжа, ішла вайна яшчэ. У той момант некалькі чалавек літаральна перакулілі сітуацыю ў Беларусі. Так што наконт эміграцыі это сур'ёзна. Больш таго, Беларускі народны фронт свой з'езд праводзіў менавіта ў Вільні, таксама за мяжой БССР. Это таксама эміграцыя, здавалася. Не можна было правесці ў Беларусі гэты з'езд, але сабраліся, натхніліся, і это дала такую хвалю, якая перавярнула сітуацыю ў Беларусі. Так што тут, аддаючы даніну павагі Мікалаю і таму, які выбар ён зрабіў, скажу, што беларусы за мяжой здольныя зрабіць, я перакананы, зробяць многае. Тут важна, каб мы былі гатовыя да вакна магчымасці, гатовыя. На гэты момант у нас пакуль ёсць праблема з раз'яднанасцю, то бок мы пакуль не можам выставіць і паказаць беларусам Dream Team, каманду, якая зменіць рэжым. Трошкі асобна гавораць усе асобныя высілкі. А дзень волі это якраз такі той дзень, які яднае высілкі. Тут усе, і Зянон Пазняк, і Святлана Ціханаўская, і Мікола Статкевіч, усе гавораць пра адно і тое ж. І усе рухаюцца ў адным кірунку. Я думаю, што дзень волі это пэўны пачатак, пэўная кропка адліку, кропка апоры для того, каб перавярнуць Беларусь у самой Беларусі. 30 гадоў таму менавіта з дня волі пачалася Менская весна 96, якая таксама вывела десяткі тысячаў людзей на вуліцы і вывела цэлае пакаленне. Но все же белорусская миграция – это политический ресурс или такая все же моральная поддержка белорусов внутри страны? Гэта і палітычны, і медыйны, і тэхналагічны ресурс, інтэлектуальны ресурс. Гэта вельмі такая моцная фракцыя беларусаў, якая вось сілу таго, як склаўся асабісты лёс кожнага з іх, цяпер за мяжой. Але душою большасць з беларусаў з Беларусю. Беларусы не мараць асімілявацыі растварыцца ў еўразвязе ці ў Амерыцы.
Яны таму і прыходзяць на дзень волі, каб паказаць: мы беларусы, мы хочам вярнуцца, і мы хочам вярнуцца з перамогай. Таму тыя, хто проста вучыць ангельскую, забывае там беларускую, ну што ж, яны зрабілі свой выбар, напэўна, ім лягчэй жыць, ніхто іх асуджаць за гэта не будзе. Але гонар і хвала тым беларусам, якія захоўваюць сваю беларускасць, якія захоўваюць імкненне вярнуцца ў Беларусь, якія працуюць дзеля таго, каб падрыхтавацца да зменаў Беларусі. Как вы думаете, почему вот спустя 100 лет после провозглашения БНР силовики так сильно боятся и пытаются запугивать людей, иммигрантов, белорусов за границей? Ну, ходят себе там за бугром, пускай ходят, что их трогать? Какую угрозу мы несем им? Насамрэч, мы несем ім прамую пагрозу, таму што калі чалавек у Беларусі сидзіць і ноччу глядзіць стрым, потым сцірае, значыцца, следы, што ён паглядзеў там тое ці іншыя СМІ, і ён бачыць людзей пад чырвона-белым сцягам, якія гукаюць «Жыве Беларусь», у ім падпітваецца надзея. Лукашенко імкнецца эту надзею знішчыць. Ён імкнецца мільёны беларусаў заключыць у такі пузыр інфармацыйны. А тут хтосьці іголачкай чык і пракалоў. Бах, лопнуў пузыр. Ай-яй-яй. І лопаецца кожнага разу, як беларусы выходзяць з чырвона-белым сцягам. Таму яны, канешне, бояцца. Але 21 стагоддзе, глобалізацыя, інтэрнет, ну куды схаваешся? Нікуды не схаваешься. Час Лукашенко и ягонага режима, ягоных методов сыходит. Удалось ли вообще белорусским властям, белорусскому режиму, я себя поправлю, создать такую альтернативу Дню воли? Такой вот день идентичности белорусов, чтобы собрать всех вместе и показать, что мы независимое государство? Не, альтернативу Дня воли стварыць не ўдалося по той причине, что няма волі. Мы зноўку вяртаемся до аднаго і таго ж. На беларускай мове воля азначае і свабоду, і рашучасць. Усё гэта, і свабоду, і рашучасць рэжым хоча падавіць, раструшчыць у беларусах. І сабраць там, ну, з-пад палкі альбо нейкімі пернікамі там прывабіць десяткі тысячаў людзей на святкаванне там 3 ліпеня, ну, все ж цудоўна разумеюць, там прыехаў Газманаў, праспяваўся, памахалі там чырвона-зялёным сцяжком, пайшлі да хаты, махнулі рукой на ўвесь гэты палітэс і жывуць, як жылі далей. А ніхто яшчэ і арганізоўвае значэнне Дня волі ў сябе дома. То, канешне, фальш ніколі не бывае жыццяздольнай, моцнай. Я памятаю, яшчэ маленькім заспеў абавязковыя дэманстрацыі да 7 лістапада. Выходзяць усе, здавалася б, калона, все крычаць: слава камуністычнай партыі, там дзецям нават начапляюць там гэтыя чырвоныя сцяжкі. Але пасля таго, як калона праходзіць, прайшла калона, пакідалі гэтыя транспаранты ў кучу, знялі тое, знялі гэтае, все, пайшлі да хаты, як нічога не было. Все, гэта, ну, гэта не святое, гэта не тое, што трэба людям. І таму Дзень волі адрозніваецца, бо за волю беларусы аддавалі жыццё. За волю беларусы гатовы рызыкаваць, ісці ў турмах, прайшоўшы турму, вяртацца і падымаць чырвона-белы сцяг ізноў. Таму тое, што мае за сабой жыццё, тое, што мае за сабой працяг, яно будзе жыць. Тое, што фальшывае, яно знікне як дым. Я нашим зрителям хочу предложить посмотреть небольшой ролик о том, как сегодня уже во многих городах мира белорусы отмечали День воли. И после короткого ролика приглашаю вернуться обратно в студию. Дорогие беларусы, гледачы Маланка Медыа, я шчыра і сардэчна усіх вас віншую, усіх нас віншую з Днём волі. Гэта сапраўды святы дзень, і па хрысціянскаму календару гэты дзень супадае са святам дабравешчання Дзевы Марыі. І гэта сапраўды добрая вестка і для хрысціян, і для нашага народу. Вестка пра тое, што наш народ мае права быць свабодным і незалежным. Так што усім радасці, шчасця і ўсіх магчымых і немагчымых Божых дабраславенняў. Жыве Беларусь! Пераможем! Верим! Можем! Пераможем! Верим! Можем! Пераможем! Лічу, што мы, беларусы, мы не мусім адмаўляцца ад сваёй спадчыны, ад сваёй гістарычнай спадчыны, нягледзячы на любыя пераследы з боку
уладаў рэжыму. Толькі год ужо пагражаюць, но ўсе іх пагрозы гэта толькі пыль у паветра, таму мы не баімся. Мы хочам вяртацца дадому, бачыць сваіх родных, абдымаць іх. Вот вы затронули, да, тюрьму. Вот мне интересно, вот вы были много лет в заключении. Как там проходит 25 марта? Есть ли у заключенных вообще понимание, я сейчас не говорю про политических заключенных, а про обычных людей, которые там сидят, есть ли у них понимание, что такой день существует? Ёсць, многія нават пабойваюцца гэтага дня, таму што ведаюць, што адміністрацыя, як толькі пачуе нейкія шэпты пра дзень волі, рэагуе адразу, але так нагадваюць: Паша, дзень волі ж заўтра, напрыклад. Я магу прывесці адзін такі практычна анекдатычны выпадак, які са мной здарыўся ў 23-м годзе. Вось 23-й год, дзень волі ў нашага атрада, дзень нашага атрада ў царкве. То есть людзі з атрада могуць ісці ў царкву зранку, бо ў нас другая змена, я заходжу ў царкву, там саломшчык спявае малітву, такі ж самы вязень. Я адзін стаю перад алтаром, больш нікога няма. Заходзіць майор Семёнов, які адстрэльваў палітычных, і становіцца побач са мной. Становіцца побач са мной, всю малітву ён стаіць, моўчкі, побач, паглядвае на мяне. Я думаю, слухайце, ну, напэўна ж, і ягонае сэрца не жалезнае, можа быць, вот ён перад Богом зараз стаіць. Заканчваецца малітва, жагнаюся, думаю, ну, трэба ж нешта сказаць яму. Все-таки ж молились в церкве. Кажу: громадянин начальника, вы же в Бога верите? Кажу: осужденный северинец, я стоял рядом с вами, чтобы вы не повесили на церкви в день воли ваш бело-красно-белый флаг. Вот тут и смех, и грех. Боятся, я ж кажу, як чорт ладана, і стараюцца пільнаваць, каб ніводзін палітвязень нічога в гэты дзень не ўтварыў. А бояцца не просто так. Я згадваю, на Валадарцы ў 21-м годзе там і дзяўчаты рабілі літаральна перформансы, імпрэзы, за якія потым даводзілася расплочвацца, там ісці, перабіраць рэчы, так званыя боксы. Мы віншавалі там начальство ў Дзень волі 21-го года, я памятаю, з Днём волі. Маўчанне грабавое такое было, там просто такое ўражанне, што яны пачулі просто нейкае таемнае закляцце. Но адчуваецца свята, асабліва калі блізкія людзі 25-го дзеляцца там апошні. Ну, з Днём волі, братка, цябе. Ну, это востро, это запоминается. Ядная. Вот для нас всех символом этого праздника, естественно, является Ивонка Сурвила, но сейчас вот в Новой Беларуси, вот после 2020 года, кто, на ваш взгляд, еще мог бы стать таким вот символом, кто является для вас таким символом, кроме Сурвилы? Дзякуй Богу, што ў нас ёсць Рада БНР і ёсць Івонка Сурвіла. У нас ёсць Зенон Пазняк, які дзесяткі гадоў змагаецца за Беларусь. Ягоны зварот таксама зачытваецца, ён будзе, я ведаю, на Дзень волі адчыняць беларускі цэнтр у Мінеаполісе, в Штатах. Ходзіць зараз зварот Алеся Беляцкага. Алесь Беляцкі зараз маральны лідар, аўтарытэт, лаўрэат Нобелеўскай прэміі. Святлана Ціхановская, выбраная прэзідэнткай у 2020 годзе. Павел Латушка, які, ну, гатовы, на мой погляд, узначаліць беларускі ўрад. Мікола Статкевич, мы таксама чакаем ягонага слова зараз. То бок, у прынцыпе, такіх людзей шмат. Людзей, якія гатовыя павесці за сабой, шмат. Вот моя мара, каб яны працавалі разам, і ў Дзень волі яны разам працуюць дзеля волі, дзеля Беларусі. В новой демократической, свободной Беларуси День воли, каким он должен быть? Это будет такой политический праздник или праздник такой национальный для всех, более народный? Мне падабаецца, як адзначаецца Дзень незалежнасці альбо Дзень свабоды ў Літве. Вельмі проста. Мінімум афіцыёзу, але максімум вось такой народнай любові, народнага парыву. Без парадов. Без парадаў. Это просто людзі збіраюцца, людзі спяваюць каля вогнішчаў, дзесьці гітара, сцягі. І это все абсолютно натуральна. Дзеці, якіх беруць на плечы. Я думаю, што для Дня волі неафіцыёзнага, але дзяржаўнага ў Беларусі вось гэта будзе стандарт. Канешне, будзе свая частка і урачыстая, канешне, будуць афіцыйныя прамовы, але для народа, я думаю, што это будзе проста ў чэсці. Як раней, як колісь, калі змагаліся за свабоду, прайсці па праспекце Незалежнасці, перакрываецца праспект, каб не было руху пешы. Рух, бел-чырвон-белыя сцягі, з дзецьмі, сем'ямі, з кветкамі. Я думаю, што это будзе класнае відовішча, пасля якога людзі пойдуць адзначаць да хаты.
Почему в этот день воли, 25 марта, белорусы, проживающие за границей, должны прийти на все анонсированные мероприятия? Потому что я знаю много белорусов, которые против режима, но не посещают. Почему важно все-таки прийти и показать, что ты на этой стороне баррикад, так сказать? Тут важна і для нас саміх, і для наших дзяцей, і для тых нашых сяброў, знаёмых і родных, якія засталіся ў Беларусі. Кожны чалавек, які выходзіць на акцыю, хай сабе в акулярах альбо загарнуўшы хусткай твар, каб не пазналі, не было праблем у тых, хто застаўся ў Беларусі. Кожны такі чалавек павінен разумець, бачаць, беларусы бачаць. Кожнае сэрца, якое запаленае прагай да волі, яно свеціцца. Это мы адчуваем, можа быць, часам не вачыма, не галавой нават, это ад сэрца да сэрца ідзе. І чым больш нас, тым больш надзеі ў тых, хто ў Беларусі. Мы просто даем ім надзею. Мы не павінныя просто уцячы, зашыцца, забыцца пра ўсё. Ой, дзякуй, што мы тут, значит, там у бяспецы. Трэба памятаць і трэба мець адказнасць за тых, хто там. І ў нейкі момант трэба пераадолець. Дзесьці свой страх, дзесьці боль, дзесьці сваю трывогу. Канешне, ёсць тыя, хто ні пры якіх абставінах не можа сабе дазволіць выйсці так. Можна падтрымаць донатам падрыхтоўку дзень волі, можна перапостам, можна урэшце рэшт заахвоціць кагосьці з сябраў ці адзначыць гэты дзень у сям'і. І думаю, што гэта ўсё разам, калі яно збіраецца ў адно, Бог маштабіруе. Мы зробім крок насустрач волі, ён зробіць 1000 насустрач нам. Я, кстати, часто слышу в последнее время от литовцев о том, что их начинает раздражать тот факт, что и украинских флагов много вокруг, и тут приходят белорусы, устраивают свои массовые акции, и тоже с БЧБ флагом. И вот сейчас будет очередное мероприятие такого масштаба. Что отвечать в таком случае белорусу и литовцу? Беларусу літоўцам трэба адказваць усмешкай, з радасцю, з прыязнасцю. Трэба дзякаваць за тое, што Літва нас прыняла. Трэба нагадваць пра тое, што калісьці беззбройныя літоўцы выйшлі супраць савецкіх танкаў. Беларусы стаялі побач і поплеч з імі, дарэчы. Многія дэпутаты БНФ, я ведаю, прыязджалі в Сейм, калі быў штурм у 91-м годзе Віленскай тэлевежы і падтрымлівалі літоўцаў. Варта нагадваць ім, што мы змагаемся за нашу і вашу свабоду. Беларусь – это шчыт, это тое, што абараняе Літву ад агрэсіі Пуціна сёння, таму што беларусы прынялі на сябе ўдар, які зараз прымае таксама і Украіна. Таму для нас вельмі і вельмі важна адчуваць адзінства з літоўцамі. Варта нагадваць ім пра тое, што наша супольная мінуўшчына – это быў самы слаўны час для абедзвюх народаў. То есть, калі беларусы былі саюзнікамі літоўцаў, мы разам у Вялікім княстве літоўскім развівалі свае народы, это быў залаты час, это быў уздым. Тут братэрства, якое трывала сотні гадоў, яно ўрэшце рэшт таксама мае выявіцца. Абарона, якую трымае Украіна, это салідарнасць, это абарона ўсіх людзей вольнага свету, ўсіх на захадзе, дзеля таго, каб мы не вымушаныя былі, умоўна кажучы, скарацца пуцінскаму рэжыму і быць падобнымі да Беларусі пад Лукашэнкам, мы маем быць разам. І думаю, тут проста трэба на ўзроўні сігналаў казаць, што мы браты. Мы не чужыя, мы свае, і в свой час, можа быць, і літоўцы скажуць дзякуй беларусам. Ну, я знаю, что литовские депутаты, некоторые депутаты Сейма Литвы принимали участие в утренних мероприятиях здесь, в Вильнюсе, в поддержку и в честь Дня воли белорусов. Что ж, Павел, вам большое спасибо, что нашли время, и хорошего празднования, приятного празднования. Надеюсь, увидим много белорусов на сегодняшнем марше не только в Вильнюсе, но и в Варшаве, и в других городах мира. Друзья, ну и, конечно, напомню про лайки, комментарии. Если вам понравился этот эфир, поздравляйте друг друга с праздником. Я от себя тоже вас поздравляю. Живи Беларусь и слава Украине! Без этого сегодня никак. Всего доброго.